У Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны адбылася сустрэча са студэнтамі. Мэта расказаць праўду пра першыя дні вялікай айчыннай вайны. У цэнтры ўвагі гераічная абарона Гомеля ў ліпені 1941-го. И сегодня мы видим, насколько новые западные элиты пытаются переписать историю, переписать значение Великой Отечественной войны в целом для мироустройства. Мы сегодня обязаны говорить, как обозначил наш президент, в целом об архитектуре победы в Великой Отечественной войны. Она начинается не только со славных подвигов, когда мы освобождали города Беларуси, но и с героической обороны. Асноўны адрасат проекта моладзь, але гэта не проста лекцыі і дыскусіі. Проект прадугледжвае стварэнне лічбавых архіваў, пошукавую працу, устаноўку памятных знакаў. І удзельнікі ўжо ўзяліся за справу. В ходе участия в этом проекте мной была подготовлена статья на тему действия войск 21-й армии на Гомельском направлении. Это является очень важным этапом в изучении Великой Отечественной войны и очень большую роль играет для белорусского народа. Без исторической памяти невозможно двигаться вперед и прокладывать новый путь. До фіналу проекта лепшай работы удзельнікаў плануюць выдаць асобным зборнікам. Гомельшчына тут толькі адпраўная кропка. Патрыятычную ініцыятыву плануецца распаўсюдзіць на ўсе рэгіёны Беларусі.